Аккорд з трох гукаў называецца трохгуча. Правильно, значыць аккорд з чатырох гукаў будзе называцца чатырохгуча. Не, ён называецца септаккорд. Разумееш, гэта таму, што паміж крайнімі гукамі ў яго вось тут знаходзіцца септыма. Файна, а калі мы возьмем ніжні гук і перанясем на актаву вышэй, у нас атрымаецца секстаккорд. Не, з чаго ты гэта ўзяў? Ён называецца квін-секстаккорд, бо, бачыш, ад ніжняга гука спачатку ідзе квінта, а потым ідзе секста. Усё вельмі проста. Так, спадзяюся, што ты ўжо зразумеў логіку, і калі мы зноў перанясем ніжні гук на актаву ўверх, у нас атрымаецца кварт секстаккорд. Не, глядзі, ўсё ж вельмі проста. Ад ніжняга гука спачатку ідзе тэрцыя, а потым ідзе кварт, і па гэтаму атрымліваецца тэрц-кварт-аккорд. Ты калі не разумееш, можаш задаваць пытанні, не трэба бянтэжыцца. Ладно, давай наступны варыянт. Пераносім апошні гук на актаву вышэй, і атрымліваецца секунд секс... Не-не-не, секунд кварт. Дакладна, секунд кварт аккорд. Не, я цябе не разумею. Глядзі, ад ніжняга гука цяпер атрымліваецца секунда, і таму гэты аккорд называецца секунд аккорд. У наступны раз, каб запомніў.